Абласны форум у нашым горадзе з удзелам прадстаўнікоў Міністэрства адукацыі краіны, Беларускай праваслаўнай царквы, органаў улады, сталічных устаноў вышэйшай адукацыі і педагогаў стаў першым мерапрыемствам такога кшталту ў рэспубліцы. У рэсурсных цэнтрах, якія створаны практычна ў кожным раёне, ужо назапашаны пэўны вопыт цікавых напрацовак і ідэй. Прычым накірункі работы самыя розныя. Гэта медыялекторыі і ўдзел у навукова-даследчых канферэнцыях, інтэрактыўныя дыялогі і гульні падарожжы, конкурсы малюнкаў и волонтерская деятельность. Мы представляем коллекцию, выполненную в этностиле. Коллекция называется «Святыни Борисовщины». Была она выполнена швеями, которые работают в Центре творчества детей и молодежи Борисовского района. Собственно, мы представляем это учреждение дополнительного образования. Участвуем мы во многих мероприятиях. Нас часто зовут на педагогические какие-то мероприятия в рамках района, в рамках области. В Красненской средней школе довольно глубокие традиции духовно-нравственного воспитания школьников. В 2019 году на базе нашей школы был открыт областной ресурсный центр по духовно-нравственному воспитанию обучающихся на православных традициях белорусского народа. Этот высокий уровень областного центра мы получили благодаря тому, что в 2012-2015 году мы реализовали республиканский инновационный проект взаимодействия семьи, школы и церкви по духовно-нравственному воспитанию подрастающего поколения. Духоўна-маральнае выхаванне з'яўляецца неад'емнай часткай адукацыйнага працэса, і намаганняў адной толькі школы будзе, напэўна, недастаткова. Свае напрацоўкі могуць прапаноўваць усе сацыяльныя партнёры. Першыя ўрокі выхавання і адносін да людзей, а пасля і да грамадства дзеці атрымліваюць не дзе-небудзь, а ў сям'і. Стварэнне сямейных клубаў, нядзельныя школы для бацькоў і дзяцей, сумесныя мерапрыемствы школьнікаў і дарослых, культурныя, спартыўныя, валанцёрскія могуць аказваць пэўную дапамогу у формировании светопоглядов малышов и подростков. Говорить о каких-то новых формах, методах работы, конечно, нужно, потому что современные дети требуют современных, инновационных методов и подходов к работе. Но вы знаете, мне кажется, что самое главное – это научить их быть человеком. А каким образом учить? Так, как учили нас, а учили нас личным примером. Когда рядом с ними, рядом с нашими детьми будут родители, мама и папа, дедушка и бабушка, когда будет педагог, который личным примером будет воплощать самые лучшие идеи добра, нравственности, труда, справедливости и любви, то нашим детям никакого другого воспитания не нужно. Міністэрствам адукацыі краіны Беларускай праваслаўнай царквой распрацавана праграма супрацоўніцтва на 2020-2025 гады. Акрамя традыцыйных накірункаў работы з'яўляюцца і новыя. Сярод найбольш цікавых мабільны валанцёрскі тэатр у трыдзевятым царстве з выступленнямі для дзяцей-інвалідаў, дабрачынная акцыя па ўзнаўленню святыні ў Беларусі, сустрэчы святароў на дыскусійных пляцоўках з навучэнцамі каледжаў. Педагогі, ў сваю чаргу, павышаюць кваліфікацыю на отповедных курсах. Душу наших детей нужно спасать, как говорят в церкви. Спасать от соблазнов, которые ее окружают. От легких денег в даркнете, от распутства и зависимости, от высокомерия и лени. Давайте засучим рукава и пойдем разгребать агиевы конюшни, которые, увы, порой нами же и засорены. И если наши дети вырастут хорошими людьми, то уж поверьте, смогут овладеть обычными знаниями профессии на раз-два. Потому что эти науки не так сложны, как понимание жизни, как выбор добра или зла, как муки совести и томление духа по святости. Кожны з удзельнікаў дыялогавай пляцоўкі мог расказаць пра свой вопыт, падзяліцца меркаваннямі, задаць пытанні, але ўсе пагадзіліся ў адным. Цікавыя напрацоўкі рэсурсных цэнтраў павінны быць не толькі візітнай карткай той ці іншай навучальнай установы, але і станавіцца практычным здабыткам для ўсіх школ і каледжаў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.